W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Мы, дорогие, переживаем 29-ю неделю перыяду звыклага. Традыцыйна ў нядзелю збіраемся на святой імшы, каб сумесна Бога праслаўляць, каб дзякаваць Яму за атрыманыя ласкі і каб таксама перапрашаць за тыя моманты, дзе мы аказаліся Богу невернымі. Сённяшняя святая імша, у якой мы ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі святой памяці памерлага Баляслава Гіруць, 3-ю гадавіну пасля яго смерці, а таксама за ўсіх памерлых сям'і. Будзем давяраць іх Божай міласэрнасці і прасіць, каб злітаваўся над імі, дараваў людскія правіны і людскую слабасць і дазволіў цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. Таксама сёння ў нашай парафіі яшчэ вялікая радасць, таму што супольнасць парафіяльнага касцёла у Ашмянах, але таксама і ва ўсім свеце пабольшыцца на аднаго чальца. Сёння да супольнасці праз касцёла, праз ласку святога Хросту далучыцца новае дзіцятка. Дарагія бацькі, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Стэфаніі? Дарагія бацькі, просячы Хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус. Бацькі хросныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязкі? Стэфанія, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю, я ад яе імя пазначаю цябе знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Хвала Богу. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata, przybłaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, spraw, aby nasza wola była zawsze Tobie oddana i abyśmy czystym sercem służyli Twojemu majestatowi przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Заходу. У тыя дні прыйшлі амалікіцяне і ваявалі з Ізраілем.
у Рафидиме. И сказал Моисей Иисусу Навину: «Выбери нам мужов и иди биться с амаликитянами. Завтра я стану на вершине пагорка, и жезло Божие будет в руце моей». И зробив Иисус Навин, як сказал ему Моисей, и пошел биться с амаликитянами. А Моисей и Аарон и Хур узошли на вершину пагорка. Коли Моисей поднимал руки свои, перемагал Израиль, а коли опускал руки свои, перемагал Амалек. Коли руки Моисеевы отяжели, тогда взяли камень и подставили ему, и он сел на им. А Аарон и Хур потрымливали руки ягоные, один з одного, а другий з другого боку. І были руки його підняті аж до заходу сонця. І перемог Єзус Навін Амалека, і народ його вострием меча. Гэта Слово Божие. Богу niech będą dzięki. Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Naszą pomocą jest nasz Pan i On nie pozwoli, by potknęła się Twa noga, ani się nie zdrzemnie ten, kto Ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Pan Ciebie strzeże, jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. Nie porazi Cię słońce we dnie, ani księżyc wśród nocy. Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Naszą pomocą jest nasz Pan i Stwórca. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умілованы, тривай у тим, чому навчився і що тобі доручено, ведаючи, ад кого навчився, бо ад дзіцячых гадоў ведаеш святыя пісанні, якія могуць навучыць цябе мудрасці, дзеля збаўлення праз веру у Христе Езусе. Усякае пісанне натхнёнае Богом і карыснае для навучання, для пераконвання, для настаўлення, для выхавання ў праведнасці, каб Божы чалавек быў дасканалы, да ўсякай добрай справы гатовы. Заклінаю цябе перад Богом і Панам нашым, Езусам Христом, які будзе судзіць жывых і мёртвых, і перад прыйсцём Ягоным, і перад валадарствам Ягоным. Прапаведуй гэтае слово, настаўляй у час і не ў час, пераконвай, забараняй, заахвочай з усёю доўгацярплівасцю і павучаннем. Гэта Слово Божие. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja.
Żywe Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia podle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час Єзус расказаў сваім вучням прыпавесць пра тое, што трэба заўсёды маліцца і не падаць духам. У адным горадзе быў суддзя, які Бога не баяўся і людзей не саромеўся. У тым самым горадзе была адна ўдава, і яна, прыходзячы да яго, казала: «Абарані мяне ад праціўніка майго». Але ён доўгі час не хацеў, а потым сказаў сам сабе: «Хоць і Бога не баюся, і людзей не саромеюся, але з-за таго, што гэтая ўдава не дае мне спакою, абараню яе, каб яна не прыходзіла больш дакучаць мне». І сказаў пан: «Паслухайце, што кажа несправядлівы суддзя? Дык ці ж Бог не абароніць выбраных сваіх, якія просяць яго дзень і ноч, хоць і марудзіць абараніць іх? Кажу вам, што неўзабаве абароніць іх. Аднак Сын чалавечы, прыйшоўшы, ці знойдзе веру на зямлі». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дорогие браты и сестры, на сённяшнюю нядзелю ёсць пастырскі ліст канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі аб павазе да бацькоў, іх пакліканні і заданнях. Шаноўныя браты ў святарстве, кансекраваныя асобы, умілаваныя ў Хрысце сёстры і браты. Сям'я з'яўляецца той супольнасцю, якую касцёл атачае асаблівай апекай. З гэтай нагоды каталіцкі касцёл у Беларусі аб'явіў месяц кастрычнік 2025 года часам асаблівых разважанняў, малітваў у інтэнцыі бацькоў. Гэты месяц вызначаецца дэвізам «Малітва за бацькоў на ружанцы». Касцёл чыніць так, каб звярнуць увагу на важнасць сям'і. І гэта значыць бацькоў і дзяцей у сучасным грамадстве. Сённяшняя нядзеля называецца нядзеляй бацькоўскай любові. Запрашаем усіх вас, бацькі і дзеці, сумесна крочыць шляхам, на якім мы знойдзем каштоўныя думкі адносна паклікання і задання бацькоў, не забываючыся пра не менш важнае заданне – павагу дзяцей да сваіх бацькоў. Катэхізм каталіцкага касцёла гаворыць: бацькі маюць першачарговае і неад'емнае права, а таксама абавязак выхавання сваіх дзяцей, паколькі плоднасць сужанскага кахання не абмяжоўваецца толькі перадачай жыцця дзецям, але павінна ўключаць іх выхаванне і духоўную фармацыю. У гэтым заданні бацькі не адзінокія, а сумесна выхоўваюць сваіх дзяцей з самім Богам. Мусім памятаць, што хоць дзеці і нашыя, але не з'яўляюцца нашай уласнасцю, а гэта значыць, што не можам іх выхоўваць так, як нам падабаецца, паколькі яны дзеці Божыя. Стварыцель чакае ад нас, што мы перададзім ім усё тое, што найлепшае ў яго разуменні. А Бог, са свайго боку, давяраючы нам дзяцей, дае нам магчымасць любіць і выхоўваць. Гэтае заданне вынікае з паклікання сужанцаў, якія ўдзельнічаюць у творчай справе Бога. Таму ад бацькоў чакаюць, што яны свядома прывядуць дзяцей да Бога і людзей. Ніхто не можа вызваліцца ад гэтага абавязку.
Як вучыць нас Касцёл, адказнасць бацькоў выражаецца найперш у стварэнні сямейнага ачага, у якім пануюць чуласць, прабачэнне, павага, вернасць і бескарыслівае служэнне. Бацькоўскі дом – гэта месца фарміравання цнотаў. Гэтае выхаванне патрабуе навучыцца вырачэнню цвярозаму розуму, панаванню над сабою, што з'яўляецца асновай усялякай сапраўднай свабоды. Такім чынам, мы бачым, што каб добра выхоўваць, трэба быць добра прыгатаваным да гэтага задання. Як сужанцы мы павінны падрыхтаваць добрую глебу, на якой затым вырастуць нашыя дзеці. Вельмі часта гэтыя каштоўнасці, якія мы павінны перанесці з нашых сямейных ачагоў. Аднак здаецца, што мы не дасведчылі ў нашых сем'ях ні чуласці. Здараецца, што мы не дасведчылі ў нашых сем'ях ні чуласці, ні прабачэння, ці таксама павагі з боку нашых бацькоў. Тым больш заданне ўскладзенае на гэтых бацькоў, якія пачынаюць выхаваўчы працэс са сваіх дзяцей. Якім чынам выхоўваць нашых дзяцей, каб гэта адпавядала задуме створцы? Катэхізм каталіцкага касцёла падказвае нам, што бацькі выхоўваюць сваіх дзяцей для выканання Божага закону, паказваючы саміх сябе як паслухмяных волі нябеснага Айца. Гэта значыць, што найлепшым спосабам выхавання ёсць бацькоўскі прыклад. На бацькоў складзена вялікая адказнасць даць добры прыклад сваім дзяцей. Калі бацькі здольныя паказаць сваім дзецям на ўласным прыкладзе, што любоў да Бога і бліжняга – гэта найважнейшая запаведь, то ім, напэўна, не давядзецца турбавацца ні пра ўласную будучыню, ні пра будучыню сваіх дзяцей. Безумоўна, бацькі становяцца першымі вестунамі веры для сваіх дзяцей. У сямейным коле яны навучаюць дзяцей малітве і з маленства ўводзяць іх у жыццё супольнасці Касцёла. Сям'я, якая складаецца з некалькіх членаў, звычайна ёсць супольнасцю, дзе дорыцца любоў. Тут дзецям перадаюцца вера і асноўныя правілы хрысціянскіх паводзінаў. Гэта адбываецца з павагаю да кожнага і з вялікім даверам. Такія бацькі ствараюць з дзецьмі адзіную супольнасць, дзе ёсць месца для Бога. Тут дзеці адчуваюць сябе добра, бо спакойна могуць выконваць свае заданні, што вынікаюць з атрыманай веры. Дом, дзякуючы бацькам, становіцца для дзяцей першай і асноўнай школай адносін з Богам. Бацька і маці з'яўляюцца ў ёй настаўнікамі веры і хрысціянскай маральнасці. Многія бацькі шукаюць адказ на пытанне, як выхоўваць, каб вера дзіцяці была настолькі моцная, каб не пахіснулася у далейшым жыцці. Адказ ёсць просты і адзіны – з любоўю. Толькі бацькоўская любоў, звязаная са сведчаннем жыцця, забяспечыць правільнае стаўленне да таго, што святое. Прыклад бацькоў умацоўвае дзіцячую веру, а ў час сталення стабілізуе і беражэ яе ад знішчэння грахом. Бацькі-хрысціяне, выконваючы заданне выхавання сваіх дзяцей, перадаюць не толькі веру, але таксама і правілы паўсядзённай маральнасці. Там, дзе вера ў Бога з'яўляецца найбольшай каштоўнасцю, няма вялікіх цяжкасцей з захаваннем прынцыпаў правільнага жыцця. Веруючыя бацькі вучаць гэтаму дзяцей з ранніх гадоў іх жыцця. Святы Ян Павел II на гэтую тэму казаў так: «Аб'яўленне дзецям стылю правільнага жыцця павінна апапірацца на запаведзі любові». Гэтая любоў знаходзіцца ў сэрцы бацькоў. Яны вучаць, як належыць жыць. Жыццё, згоднае з дэкалогам і Евангелем, адпавядае хрысціянскім маральным нормам. Пераконванне ў гэтых правілах паводзінаў – абавязак бацькоў. З маральным выхаваннем звязаны бацькоўскі абавязак фарміравання у патомкаў дару адрознення добра ад зла. Гэта мае шчыльную сувязь з добра сфарміраваным сумленнем. Гэта важна ў жыцці дзяцей і моладзі, бо ад гэтага залежыць іх стаўленне да бацькоў і настаўнікаў, а таксама старэйшых і хворых людзей. З ранніх гадоў жыцця дзеці павінны вучыцца ад бацькоў хрысціянскаму стылю паводзінаў у розных жыццёвых абставінах. Дзякуючы такому працэсу выхавання магчыма, каб любоў агарнула
усю супольнасць сям'і, была прасякнута пачуццём справядлівасці і павагі да іншых, усведамляла сваю адказнасць перад цэлым грамадствам. І тут мы закранаем яшчэ адзін важны аспект выхавання нашых дзяцей – адказнасць за грамадства, у якім нам належыць жыць. Сустракаемся тут з праблемай выхавання дзяцей, якія ўжо пачынаюць разумець, што ёсць дабро, а што зло. Прыклад бацькоў іх далучэння да справаў грамадства, у якім яны жывуць, працуюць і адпачываюць, дапамагаюць падрастаючым дзецям зразумець важнасць ускладання адказнасці не толькі за сябе саміх, за блізкіх, але таксама за грамадства, ці то касцёльнае, ці то свецкае. Бацькі, якія прысвяцілі сваё жыццё выхаванню дзяцей, слушна чакаюць ад іх павагі. 4 з 10 Божых запаведзяў гучыць так: «Шануй бацьку свайго і маці сваю». Гэта значыць, што дзеці маюць абавязак паважаць, любіць і быць паслухмянымі бацькам. Гэта не толькі маральны абавязак, які вынікае з Божых запаведзяў, але таксама і праяўленне сталасці і ўдзячнасці за жыццё. Якім чынам праявіць павагу да нашых бацькоў? Пакуль дзеці малыя, знаходзяцца пад апекаю бацькоў, з гэтай запаведдзю няма вялікіх праблем. Дзеці стараюцца слухацца бацькоў, дапамагаць ім выконваць свае хатнія абавязкі. Яны звязаны з бацькамі пачуццём любові. Гэта можа змяніцца, калі малады чалавек перажывае час сталення. Тады адбываецца бунт і ўзніканне пераканання, што ён мудрэйшы за ўсіх. Таксама цяжка зразумець 4 запаведь тым маладым і ўжо дарослым людзям, якія ў сваім дзяцінстве не дасведчылі бацькоўскай любові. У такіх сітуацыях нашае сумленне і Бог праз яго заклікае нас да пэўнага ахвяравання сабой. Варта таксама звярнуць увагу, што 4 запаведь гаворыць пра шанаванне ці павагу, што вынікае з удзячнасці за дар жыцця, супольнай справы бацькоў і Бога. У гэтай павазе, безумоўна, праяўляюцца нашае стаўленне да бацькоў, адносіны да іх і ўспрыманне іх, зварот да іх і гаворка пра іх, але таксама слуханне іх. Выслухоўванне не абавязкова азначае згоду з усім, што яны кажуць. Цэлы шэраг жэстаў і паводзінаў у дачыненні бацькоў, рашэнні, якія прымаюцца ў сувязі з імі і з-за іх. Прасцей кажучы, гаворка ідзе пра цэлае нашае стаўленне да бацькоў. Няхай гэтая нядзеля, названая нядзеляй бацькоўскай любові, паспрыяе таму, каб дзеці і малыя, і дарослыя наведалі сваіх бацькоў, сказалі ім добрыя і цёплыя словы, прытуліліся да іх, а тыя, чые бацькі жывуць далёка, няхай патэлефануюць, каб чарговы раз сказаць: «Маці альбо бацьку, люблю цябе». А калі настане вечар, варта ўзяць у рукі ружанец і ахвяраваць нашую малітву за нашых бацькоў. Усіх вас ад сэрца благаслаўляем. Каталіцкія біскупы Беларусі. Мінск, 24 верасня 2025 года. Пакліканыя панам як каралеўскае святарства, святы люд і народ ім набыты, просім усімагутнага Бога быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прымае ласку хросту, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб праз хрост ты далучыў гэтае дзіця да твайго касцёла. Цябе просім. Молімся, каб гэтае дзіця, прыняўшы на сябе знак крыжа, на ўсіх шляхах свайго жыцця адкрыта вызнавала Хрыста, Сына Божага. Цябе просім. Молімся, каб пахаванае з Хрыстом праз хрост, яно стало удзельнікам яго смерці і ўваскрашэння. Цябе просім.
Молімся, каб гэтае дзіця, навучанае словам і прыкладам бацькоў і хросных, узрастала ў ласцы, як жывы член касцёла. Цябе просім. Молімся, каб усе хрысціянскія бацькі умелі шанаваць сваіх дзяцей, выхоўвалі іх з любоўю і вялі шляхам да Бога, а таксама, каб дзеці шанавалі і з павагай адносіліся да сваіх бацькоў. Цябе просім. Молімся за ўсіх памерлых, а ў гэтай святой імшы ў асаблівы спосаб за памерлага Баляслава Гіруць у 3-ю гадавіну пасля яго смерці і ўсіх памерлых з яго сям'і, каб добры Бог дазволіў ім аглядаць яснасць свайго аблічча ў небе. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх тут прысутных Божа, Ты аднавіў ласку святога Хросту. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Хрыста, якія праз хрост сталі адным целам, заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, маліся за нас. Святы Юзефе, маліся за нас. Святыя Пётра і Паўля, маліцеся за нас. Святая Стефанія, маліся за нас. Усе святыя Божыя, маліцеся за нас. Пане Боже ўсемагутны, Ты паслаў свайго адзінароднага Сына, каб чалавека, зняволенага грахом, адарыць свабодаю дзяцей Божых. Ты ведаеш, што гэтае дзіця сустрэнецца са спакусамі гэтага свету і павінна будзе змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім Цябе моцаю мукі і ўваскрашэння Твайго Сына, ачысці яго ад плямы першароднага граху, і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, няспынна ахоўвай яго на жыццёвым шляху. Праз Хрыста Пана нашага. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Благаслаўлёны Ты, Божа, Ойча ўсемагутны, бо Ты стварыў ваду, якая ачышчае і падтрымлівае жыццё. Паўтараем усе: благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Благаслаўлёны Ты, Божа, адзінародны Сыне Езу Хрыста, бо з Твайго боку пралілася вада і кроў, каб са смерці ў васкрашэння Твайго нарадзіўся касцёл. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Благаслаўлёны Ты, Божа, Духу Святы, бо Ты намасціў Хрыста, ахрышчанага ў вадзе Ярдану, каб усе мы былі ахрышчаныя ў Табе. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навеку. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Стефаніі, якую ў веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае. Праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захавана ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі вы, кіраваныя вашай верай, гатовы прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Пытаю кожнага з вас, ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаешся усяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаешся сатаны,
галоўнай прычыны граху. Выракаю. Ці верыш у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэння грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, ці хочаце вы, каб Стэфанія прыняла хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам толькі што вызнавалі? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаная да яго народу, прабывала ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Стэфанія, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясе яе незабруджанай у жыццё вечнае. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе, як дзіця святла, і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Завітай, крóljowo, różańca świętego, jedyna nadzieja człowieka grzesznego. Zawitaj bez masy i Matko różańcowa.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Miłosierny Boże, daj nam z prawdziwą swobodą ducha pełnić służbę przy Twoim ołtarzu. Niech ofiara, którą składamy, mocą Twojej łaski oczyści nas z grzechu przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim Górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami i archaniołami, wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy
Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie oraz czekając Jego przyjścia, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, ze świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, by ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Umocnij w wierności nowoochrzczoną Stefanię, która dzisiaj została włączona do Twojego ludu i przez odradzające obmycie spraw, aby nieustannie rozwijało się w niej nowe życie. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą w miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych, braci i siostry, zmarłego Bolesława oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się
na spokoje. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Już przyszedł
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech owocny dla nas będzie udział w Eucharystii, która daje nam przedsmak nieba. Niech nam wyjedna pomoc w życiu doczesnym i przysposobi nas do życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Дорогие браты и сестры, сегодня переживаем 29-ю неделю звычайную. Так само сегодня у Костёле Сусветны дзень миссий и пачатак тыдня молитваў за каталіцкія миссии. Заахвочваю да молитвы ў гэтай інтэнцыі за місіянераў, за людзей, якія заносяць Слово Божае і Евангелие у тыя закуткі нашай зямлі, где яшчэ пра Бога, пра Езуса Хрыста людзі не чулі. Гэта вельмі цяжкое, адказнае служэнне, якое вымагае прысвячэння свайго жыцця, таму наша ўспамога будзе для іх вельмі патрэбная. На гэтым тыдні ў літургіі прыпадаюць наступныя святы і ўспаміны. У сераду 22 кастрычніка ўспамін святога Яна Паўла II папы. Працягваецца ружанцовы месяц, запрашаем на ружанцовую малітву ў касцёл. У буднія дні пасля святой імшы раніцай і ўвечары, а ў нядзелю пасля святой імшы а гадзіне 10. Ружанец для дзяцей у гэту суботу будзе а гадзіне 16:30, невялічкая такая змена на паўгадзіны пазней. У чацверг святая гадзіна ад 23 да паўначы. У пятніцу, 25-й дзень месяца, дзень жыцця, на святую імшу а гадзіне 19 запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае ўсынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да ненароджанага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У наступную нядзелю прыпадае ўрачыстасць гадавіны асвячэння ўласнага касцёла. Гэта значыць, што ў гэты дзень гадавіну свайго асвячэння святкуюць усе тыя касцёлы, дата асвячэння якіх невядомая, у тым ліку і наш касцёл, таму будзем маліцца і дзякаваць Богу за дар нашай святыні, за дар месца, дзе мы можам спатыкацца і праслаўляць Бога, а таксама за жывых і памерлых дабрадзеяў нашага касцёла. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках а гадзіне 14. У суботу запрашаем на суботнік на старыя могілкі а гадзіне 13. У тую нядзелю гаварылі, што там ёсць непарадак, таму ёсць такая думка зрабіць парадак і а гадзіне 13, хто можа, чуецца адказным, таму вялікая просьба, прыйдзіце, да памажыце. Мои дорогие, наближается листопад, месяц памяти и молитвы за померлых. Не забудьте навести порядок на ваших могилках, але так само, як убачите, что побач стоит там забытая, покинутая. Не стесняйтесь, там протягните теми граблями крыху, читаю траву оборвите. По-разному бывает. У когось вось такие дети, правда, як мы сегодня кажем, неделя батьківської любові. Хтось, може, не може за мяжой, дзесь у якихось акалічнасцях. Таму, калі мы там зробім крыху больш парадка, я думаю, самим нам будзе прыемней і як выраз нашай веры у жыццё вечнае, выраз нашага шанавання да памерлых, это таксама было бы правільна. На выпамінкі записываем у буднія дні перад святой імшой, а таксама пасля святой імшы у канцы касцёла. У парафіяльным кіоску можна набыць знічы. Нагадваем, што набываючы знічы, мы дапамагаем нашай парафіі сваім ахвяраваннем. У парафіяльным кіоску таксама ёсць календары на наступны год, можна набыць. Крыху пазней будуць яшчэ іншыя календары. Дзякую ўсім за ахвяраванні на рамонт, на патрэбы нашага касцёла, утрыманне парафіі і святароў. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. У нашай парафіі да сакраменту сужанства рыхтуюцца наступныя асобы. Караліна Івашка,
Ашмяны, вуліца Сонечная, і Віталій Бунар, вёска Сямернікі, вуліца Ашмянская. Другая запаведь. Хто бы ведаў аб перашкодах, дзеля якіх гэтыя людзі не могуць уступіць у сужанскі саюз, мае абавязак падысці звярнуцца да мясцовага душпастара. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Валентина Михалевич, 63 гады, Михаил Жабінскі, 71 год, Ірына Волчак, 93 гады, Александр Добровольскі, 41 год, Татьяна Іванчук, 55 гадоў. Вечны адпачынак рачым даць пане. Вечны адпачынак рачым даць пане. Вечны адпачынак рачым даць пане. Даверым новараспачаты тыдзень Маці Божай Яснагурскай, памолімся за нашу парафію, асабліва аб еднасці, любові і супакою ў нашых сем'ях. По Твоє обронив. Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Maryjo Pani Jasnogórska, Maryjo Pani Jasnogórska, Maryjo Pani Jasnogórska. Столькі было аб'яваў, жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, таксама плённага тыдня працы. За хвіліну будзе благаслаўленне, і пасля благаслаўлення выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і малітва ружанцовая. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. O Zbawcze hosty godności, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pońskim Pilatem, ukrzyżowany, umarł, pogrzebion, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. A Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu. Ofiarujmy ten różaniec za naszych rodziców, za naszych dzieci. Ofiarujmy go, aby w naszych rodzinach panowała miłość, wzajemny szacunek i zgoda. Tajemnica pierwsza, zmartwychwstanie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Tajemnica druga, w niebo wstąpienie Pana Jezusa. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, zesłanie Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta. W niebo wzięcie Najświętszej Panny Maryi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica piąta. Ukoronowanie Najświętszej Panny Maryi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni, niech poddaje wiek wiekowi hymn triumfu, dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wielbię Cię,